Усё ішло сваёй хадой, прынамсі так выглядала звонку. У Кейстута быў мір з крыжакамі на частцы прымежных тэрыторый, а на іншых віравала вайна. У пачатку 1381 года крыжакі з абодвух бакоў, з прусаў і інфлянтаў, атакавалі землі Кейстута, неахопленыя мірам. У чэрвені таго года князь Кейстут зрабіў паход у адказ. Ягайла меў з крыжакамі патаемную змову і не дапамагаў дзядзьку в абароне. Адначасова ён працягваў умацоўваць сваю ўладу ў краіне і ў 1381 годзе ў жніўні паслаў брата з Кіргайлу з войскам апанаваць Полацак. Палачане жылі без князя ад 1378 года, ад выгнання іхняга князя Андрэя Альгердавіча. Але прымаць Кіргайлу не хацелі. Той разам з войскам узяў горад у аблогу, і тут шыла вылезла з мяшка, што называецца, бо яму ў падмогу прыйшлі аддзелы інфлянскіх рыцараў. Пра гэта паведамілі некалькі незалежных крыніц. Вось беларуска-літоўскі летапіс запісаў. І князь вялікі Ягайла посла раць сваю ўсю літоўскую і рускую з братам сваім, князем з Кіргайлам, к Полацку. І адтуды містр ліфлянскі прыйдзе раццю к Полацку і аступяць горад. Палачане бараніліся больш за 2 месяцы, пакуль сітуацыя ў Літве кардынальна не перамянілася і з Кіргайлу стала не да Полацка. Кейстут атрымаў інфармацыю пра здраду Ягайлы, пра змову яго з крыжакамі. Гісторыкі да гэтага часу дакладна не вызначылі, як, калі і хто пераказаў Кейстуту гэтую інфармацыю. Пераважае меркаванне ў гістарыяграфіі, што гэта быў Гюнтер фон Хохенштайн, комтур Аструды, а потым Бранденбурга. Ён быў кумам Кейстута, хрысціў ягоную дачку, калі тая бралася шлюбам з мазавецкім князем, і вось нібыта па-сваяцку кума папярэдзіў пра гэтую здраду. Аднак ёсць адна дзіўная акалічнасць. Гюнтер фон Хохенштайн памёр 22 ліпеня 1380 года, а Кейстут выступіў супраць Ягайлы больш чым праз год увосенню 1381 года. Атрымліваецца, што ён, атрымаўшы звестку пра здраду, больш за год чакаў перад тым, як выступіць, што зусім не адпавядала характару Кейстута. Аднак польскі гісторык 19 стагоддзя Станіслаў Смолька звярнуў увагу на цікавую дэталь. У хроніцы быхаўца названа іншае імя інфарматара Кейстута, менавіта Лебестын, сугучнае з прозвішчам рэальнага ордэнскага рыцара, які падчас аблогі з Кіргайлам Полацка быў комтурам у Аструдзе, Куна фон Лібенштайн. Аструдскі комтур ад 21 студзеня 1380 года да 17 траўня 1383 года. Гісторык вывеў, што менавіта ён паінфармаваў Кейстута пра здраду Ягайлы, пра дамову Ягайлы з ордэнам. І звярнуў увагу на яшчэ адну акалічнасць, менавіта службовае павышэнне Лібенштайна праз 2 гады. У 1383 годзе той заняў пасаду вялікага комтура. Адсюль гісторык вывеў, што пераказ сакрэтнай інфармацыі пра дамову Ягайлы з ордэнам быў інспіраваны ордэнскім кіраўніцтвам, ці прынамсі не выклікаў ягонае незадавальненне. Сам момант, які асоба інфарманта былі падабраныя ўдала, Кейстут паверыў Лібенштайну. Як бы там ні было, увосень 1381 года канфлікт паміж дуумвірамі перайшоў у адкрытую фазу, сістэма літвінскага дуумвірату была канчаткова зламаная. Кейстут скарыстаўся адсутнасцю асноўнага войска, нечакана напаў на Вільню, схапіў Ягайлу з маці і братамі і знайшоў дамовы вялікага князя з крыжакамі. Летапісы паведамляюць, што папярэдне ён атаслаў сына Вітаўта Драгічын, а потым выклікаў таго ўжо з Гродна, Гародні. Аперацыя прайшла складна, хутка, падобна як у 1345 годзе пры звяржэнні Яўнута. Заняўшы Вільню, Кейстут паслаў ганцоў да Полацка, які трымалі в аблозе войскі на чале са Скіргайлам. Летапісы паведамляюць, што адзін ганец быў пасланы ў горад, другі да войска.
Аблога была знятая. Піша летапіс. «И палачане возрадовались, кликнули на рать, и люди ратные отступили от князя Скиригайла и пошли к Вильни, к великому князю Кестучию. А князь Скиригайла пошел у немцы, у лифлянты с малыми слугами». Это было важно, признало войско переворот. Ягайло был зведены с великокняжской посады, принес присягу верности Кейстуту, якую не збираўся трымацца, і разом з маці, малодшымі братамі, быў пад экскортам высланы ў Крэва, а потым пераведзены ў Віцебск удзельным князем.